Міліцыя зноў страляла пры затрыманні. Чарговы выпадак выкарыстання табельнай зброі адбыўся ў Берасці. Паводле прэс-рэлізу ведомства, мужчына ў стане алкагольнага ап'янення пагражаў ножом участковому. Проводим работы здесь по отключению абонента. Абонент препятствует проведению работы. Мне нужен участковый. В Бресте на линию 102 поступило сообщение от представителей газовой службы. В одном из микрорайонов облцентра абонент-неплательщик препятствует проведению демонтажных работ. Калі на месца прыбыў нарад, 47-гадовы берасцеец схапіў нажы і з імі пайшоў на міліцыянтаў. Тыя пачалі прыцэльна страляць яму па нагах. Мужчыну надалі першую дапамогу і перадалі медыкам. Цяпер на яго могуць завесці крымінальную справу за пагрозу ўжывання гвалту ў дачыненні сілавікоў. Нападніку пагражае да 7 гадоў зняволення. У Віцебску сёння раніцаю праз размыванне грунту разбурыліся 7 гаспадарчых пабудоваў. Пра гэта паведамляюць мясцовыя ратавальнікі. Паводле іхнай інфармацыі, вадою Двіны разбураны тэхнічны праезд, размытая каля сотні квадратных метраў тэрыторыі, на якой размяшчаліся нежылыя будынкі. Папярэдне ніхто не пацярпеў. Цяпер на месцы здарэння спецтэхніка замацоўвае бераг. Пры гарвыканкаме створаная спецыяльная камісія для высвятлення абставінаў надзвычайнага здарэння. У ноч на 26 ліпеня жыхары украінскага Дняпра перажылі масаваную атаку. Расія ударыла па горадзе ракетамі і БПЛА, 30 з якіх удалося збіць. У выніку трапляняў пашкоджаны прамысловы аб'ект, шматпавярховек, гарэлі аўта. Мінімум 2 асобы загінулі, яшчэ 5 пацярпелі. Пад камбінаваную атаку быў Харков. Папярэдне зафіксавалі 4 удары авіябомбамі, 2 балістычнымі ракетамі і 15 шахедамі. Пацярпелі 5 асобаў, 3 з якіх ратаўнікі. Паводле мэра гораду Ігора Тэрэхава пашкоджаныя шматкватэрныя дамы, цывільная ўстанова, дарогі і парушанае забеспячэнне электрычнасцю. Таксама траплянні зафіксаваныя ў Запарожскай вобласці. Прапаганда зняпраўджвае інфармацыю пра нястачу ў Беларусі крытычна важных медычных прэпаратаў. Напярэдадні ў сацыяльных сетках з'явіўся ліст, у якім Міністэрства аховы здароўя нібыта прызнае адсутнасць у краіне інсуліну і шэрагу іншых ін'екцыйных лекаў. Апраўдвацца давялося генеральнаму дырэктару прадпрыемства «Белфармация». Письмо было отправлено с аккаунта, созданного буквально несколько дней назад, и является дезинформацией. В наличии в аптеках, организациях здравоохранения имеются все лекарственные препараты для лечения всех, без исключения нозологии. Паводле кіраўніка «Белфармацыі» на фэйкавасць ліста паказвае тое, што частка пералічаных там прэпаратаў увогуле не выкарыстоўваюцца ў Беларусі. Таксама ён запэўніў, што на складах створаныя запасы як беларускіх, гэтак і імпартных прэпаратаў найменей на 3-9 месяцаў. Дзяржаўныя СМІ нават апублікавалі відэа з аптэчнага складу з каробкамі. Цяпер па факце публікацыі ліста сілавікі ладзяць правяранне. Кляшчы сталі кусаць беларусаў часцей. Паводле Мінздароўя за першыя 6 месяцаў гэтага года з такой праблемай звярнуліся больш за 16 000 чалавек. І гэта амаль не на 11% больш, як летась. Найбольш актыўныя крывасмокі ў Градзенскай і Берасцейскай вобласцях. У 70% выпадкаў кусаюць кляшчы ў лясах, радзей на прысядзібных участках і ў гарадах. Пры гэтым медыкі адзначаюць, што заражаць павукападобныя сталі менш. Гэтак выпадкаў лайм-барэльёзу і кляшчовага энцэфаліту выявілі ў 1,2 разу меней. Тым не менш, спецыялісты раяць не расслабляцца і абараняць сябе пры наведванні лясоў і адпачынку на прыродзе. Прыезд амерыканскага музыкі Джейсона Дэрула ў Менск мог заарганізаваць беларуска-турэцкі бізнесовец Мустафа Эгем Эншенер. Пра гэта піша выданне «Зеркала». Журналісты заўважылі, што пасля прылёту артыст найперш спаткаўся з гэтым уласнікам найбуйнейшых казіно ў Беларусі. Беларускі расследавальніцкі цэнтр высветліў, што праз казіно Шэнера адмываюцца сотні мільёнаў долараў, сабраныя праз нелегальныя стаўкі па ўсёй Еўропе. Паводле расследавальнікаў, бізнес прыкрываў супрацоўнік службы бяспекі Лукашэнкі. Шэнер раней прывозіў у Беларусь іншых артыстаў, у бальшыні выпадкаў расійскіх. Прыезд Дэрула выклікаў рэзананс у медыях і сацыяльных сетках. Найбольш шуму нарабіў нават не прыезд амерыканца, а ягоныя сустрэчы з топ-чыноўнікамі, прэм'ер-міністрам Александрам Турчынам і сынам Лукашэнкі Віктарам. Навошта ім маглі спатрэбіцца гэтыя сустрэчы ў эфіры праграмы «Студыя Белсат» разважала экспертка ў палітычнай камунікацыі Настасья Касцюгова.
TikTok действительно очень популярная площадка в мире. И, кстати, в частности, в Беларуси ненормально популярная площадка. Я думаю, что это может быть в обе стороны. Во-первых, самим белорусам показать, что вот не только у нас русские звезды бывают вот еще и такие. Будем нормализовывать, возвращать, значит, разных к нам. Но, может быть, есть какой-то расчет и на западную аудиторию, но, очевидно, не на экспертную западную аудиторию или политическую, а просто людей. Да увагі курцоў, в Беларусі зноў падаражаюць цыгарэты. Новыя цэны пачнуць дзеяць з 1 жніўня. На 15 і 35 копеек вырастуць цэны на 2 маркі цыгарэтаў кампаніі «Тытунь Інвест». У выніку беларусы будуць аддаваць 4 рублі за пачак. А вось вырабы гарадзенскай тытунёвай фабрыкі «Нёман» наадварот патанеюць. У сярэднім на 5 копеек. Гэта адбудзецца ўпершыню за апошнія некалькі гадоў. Польшча ўвяла санкцыі супраць беларускай цэментнай кампаніі. Адной з прычынаў захады сталася шчыльная супраца холдынгу з Расіяй. У абгрунтаванні санкцыю адзначаецца, што найбольш актыўнай яна стала ў 2023 годзе. Тады кампанія адкрыла 3-ю гандлёвую пляцоўку ў Расіі, а таксама дасягнула рэкордных паказнікаў экспарту прадукцыі ў суседнюю краіну – больш за 2 мільёны тоннаў. Гэтак паводле Польшчы холдынг падтрымаў эканамічны патэнцыял Расіі на фоне вайны ва ўкраіне. Таксама БЦК ставіць у віну ўскоснае падтрыманне рэпрэсіяў і дзейнасці, што, цытата, уяўляе сур'ёзную пагрозу дэмакратыі ў Беларусі. Польшча замарозіць рахункі і маёмасць кампаній на сваёй тэрыторыі, забароніць транзакцыі і магчымасць браць удзел у мясцовых тэндэрах і конкурсах. Сядзібны дом Сейгіняў у вёсцы Краскі Ваўкавыскага раёну 15 гадоў быў афіцыйна закрыты для наведванняў праз рэстаўрацыю. Сёлета ж сядзіба сталася даступная для ўсіх ахвочых. Калі пакуль не ўдаецца пабачыць яе на ўласныя вочы, прапановваем зазірнуць у наш інстаграм. Анамальна дажджлівае надвор'е не пакідае Беларусь. На сёння сіноптыкі зноўку прагназуюць дажджы і навальніцы. Чакаем новых відэа вуліцаў рэк, і гэта настолькі звыклая ўжо з'ява, што плаваюць у іх не толькі аўтамабілі. Карыстальнікі сацыяльных сетак у Віцебску заўважылі там іншага насельніка. Наша рубрика без каментара. Смотри. Во-во-во, смотри, Илюш, смотри. Вот, смотри, вот. Прям между ног. Вон они оттуда плывут. Оттуда, вот там озеро. Гэта ўсе навіны на гэты час. Заклікаю вас ставіць падабайкі і пашыраць гэтае відэа. А таксама падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату, калі гэта для вас бяспечна. Поўны агляд падзею дня знойдзеце ў вечаровым выданні аб'ектыву. Я на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.